Прошу. Добрый день. Ой, рада вас бачить. Нарешті я до вас добрався. Хто-то з нашого рода був з татаров. А от хто? А цікаво було б відати, як він на самої справі. Ганаруся продками. Што б яны не рабілі? Я адчувала, як мяне туди нешта цягне. У нашей традыцыі, напрыклад, помнік у выглядзе вось такого дрэва, которое з абсечанымі сукамі. Так. Это, калі ўжо працяга роду пасля яго няма. Пасля этого мужчыны. Я вельмі спадзяюся, што я ў гэтым ланцугу паміж былым і будучым. Не тое звено, которое апошняе. Была такая думка, што калі часам дажджу няма, то трэба, каб татары сабраліся і у Ластаі іменно сабраліся і памаліліся. І тады пойдзе дождж.